едуць за чалавекам. А вось ты прыгадаў ностальгію па СССР. Пакрычаць могуць, прапанаваць не. Гэта ўсё яшчэ можна прадаць замежнікам? Людзям гэта цікава. Пэўныя лідары і лузеры. Прабач, трэба вучыцца. Здароўкі, вы слухаеце падкаст цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны наадварот крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Яўген Меркіс. Паехалі! Пры слове «турысты» у кожнага беларуса ў галаве адразу пачынае гучаць знакамітая песня гурта «Крамбамбуля». Мы ўсе хочам, каб наш родны край быў прыцягальным магнітам для сваіх ды замежнікаў. І няважна, з якіх яны абласцей ці абласцёў. Як развіваць турызм у рэгіёнах, ды тое, як зараз пачуваецца гэтая сфера, мы сёння пагамонім з Яўгенам Апанасевічам, экскурсаводам, лепшым гідам Беларусі 2018 года ды спецыялістам па турызме. Прывітанне. Яўген, што ты скажаш як адмысловец, як зараз наогул пачуваецца ў нас турыстычная сфера, бо у нас ужо другі год запар працягваецца каронавірус, не ўсё так проста ў краіне з грамадска-палітычнай сітуацыяй, і ці істотна ў выніку ўсяго гэтага нас паменіла па колькасці тых самых турыстаў? Турыстаў, канешне, якія прыязджаюць з замежжа, іх паменшылася. Колькасць гэта зразумела, таму што самалёты не летаюць, цягнікі ходзяць толькі там у адным накірунку. З аднаго боку гэта мінус, з іншага боку беларускі турыст, ён ўсё ж такі застаецца. І па-першае, вось я заўсёды кажу, што калі мы кажам пра турызм, па першую чаргу трэба казаць пра сваіх. Калі сваім будзе класна ў сябе дома, вандраваць, адпачываць, то будзе класна і іншым. Таму што ставіць мэтай, каб да нас паехалі людзі з замежжа, а мы самі не ездзім да сябе і самі не цікаемся сваёй гісторыяй, сваімі нейкімі лакацыямі класнымі. Тут нават проста турызм, гісторыя, напэўна, тут не зусім трэба рабіць звязку, таму што калі кажаш, што турызм і гісторыя, гісторыя гэта можа камусьці не цікава, але класныя лакацыі, дзе можна там, не ведаю, папіць нейкіх настоек, паспрабаваць смачную ежу, там паскакаць з нейкай вежы, гэта таксама ўсё турызм. Таму тут самае галоўнае, каб ехалі па першую чаргу свае, і калі свае будуць ездзіць, то тады ўжо будуць ездзіць і замежнікі. Людзей стала менш з замежжа, але беларусы сталі больш адпачываць дома. І гэта класна, гэта супер, таму што беларусаў трэба вучыць, таму што свая краіна, яна таксама мае шмат чаго паглядзець, шмат чаго пакаштаваць, шмат, не ведаю, куды залезці, там нешта зрабіць. Таму тут ёсць і плюсы, і мінусы ў тым, што адбываецца ў нашай краіне. І мы кажам пра іншыя сітуацыі ў краіне. Так, даўно мне чалавек пісаў каментар наконт таго, што вось у нас тут ёсць праблемы, тут людзей там катуюць, а вы тут займаецеся турызмам. Тады можна проста сказаць, каб людзі не елі, не пілі, не дыхалі, таму што вось вы дыхаеце, а людзей катуюць, вы там... Таму турызм гэта такая галіна, якая павінна працаваць заўсёды, таму што турызм гэта больш, я не ведаю, хто сказаць, больш шырокі сэнс у гэтым слове, таму што турызм гэта калі людзі прыязджаюць і вывучаюць гісторыю твоей краіны. Турызм гэта калі людзі прыязджаюць і вывучаюць, не ведаю, стрит-арт твоей краіны. Гэта шмат чаго. Таму казаць, што турызм павінен у часы нейкіх крызісаў палітычных ці іншых, ён павінен паменшыцца, і што гэта развлекалава, як мне тут пісалі ў каментарыях, я лічу, што гэта не так. Гэта галіна, якая павінна паказваць людзям, што краіна існуе, і існуе культура. І культура будзе, не гледзячы, яна ёсць такая, якая ёсць, не гледзячы на тое, за каго вы будзеце галасаваць ці каго вы будзеце падтрымліваць. Зразумела. Тады, калі паразмаўляць пра саміх беларусаў, які эфект на іх аказвае рост гэтага ўнутранага турызма? Які наогул турыст з Беларусі ў сваіх патрабаваннях і чым ён адрозніваецца ад замежнікаў? Так, для беларусу трэба адкрываць Беларусь. І яшчэ мы будзем ісці гэтым працэсам, таму што я працую экскурсаводам 15 гадоў, і мне самае цікавае, каб беларусы ведалі пра Беларусь. Мне цяжка адказваць на пытанне, як пачувае сябе турызм, які вывозяць нашых землякоў за мяжу. Таму што гэта не зусім моя такая, на мой накірунак, хаця, канешне, я шмат працую з людзьмі, раблю туры там і рабіў в Украіну, Літву, Латвію, там у Славакію, бліжэйшых суседзяў, але там Егіпет і Турцыя, вось гэта не пра мяне, калі мы кажам пра адпачынак такі пляжны. Беларусы, яны працягваюць вывучаць сваю краіну. Яны працягваюць вывучаць гісторыю сваёй краіны, яны працягваюць вывучаць сваю краіну. І вось я лічу, што гэтыя 2 гады
яны больш пазітыўныя з кропкі гледжання таго, што беларусы нікуды не выязджаюць, хаця, канешне, гэта асобнае пытанне, што вось мы не можам выехаць з-за таго, што тут ёсць свае абставіны, але тыя праекты, якія ёсць на беларускім вось рынку такім, вось людзі, якія вывозілі, напрыклад, беларусаў у Індыю, там, не ведаю, на Кубу, рабілі аўтарскія туры. Яны то ўсё рабілі класна, але гэта ўсё было пра не Беларусь. Зараз гэта ўсё павярнулася, яны зноў жа пачалі вывазіць, таму што крыху межы яны адкрыліся, але 2 гады яны пачалі працаваць на беларускі рынок. Яны пачалі ствараць класныя беларускія прадукты. Яны паглядзелі на моладзь, яны паглядзелі на дарослых. Ёсць розныя туры. Я не магу сказаць, што я лічу пандэмію і крызіс палітычны пазітыўным, але вось сітуацыя яна дала даволі такі шмат цікавых новых ідэй для Беларусі. Слухай, Яўген, а якія зараз тренды ў плане турызма? Я памятаю, раней вельмі моднай штукай была гістарычная рэканструкцыя, то бок ты там прыязджаеш да нейкага мірскага замка, робіш селфі з апранутымі ў сярэднявечныя даспехі хлапцамі. А што новага зараз з'яўляецца? Мне падаецца, што гістарычная рэканструкцыя на крыху ўжо адыходзіць. Беларусы паездзілі па фестывалях. Шкада, конечно, што ў нас няма такіх традыцыйных фестываляў, як, напрыклад, Грунвальд у Польшчы, які адбываецца кожны год, там ці той же самы Волін, які адбываецца кожны год, і ты можаш туды з'ездзіць як бы фестываль. У нас ёсць такі наш Грунвальд. Класны фэст, яго робяць ужо там 15 год, і вось класна, што людзі ведаюць, што ёсць такі фэст, і яны ўжо там 5-7 раз туды прыязджаюць. Але сама рэканструкцыя, мне падаецца, яна крыху ўжо адыходзіць. І вось што для мяне новага, і я лічу для сябе гэта не то, што трэндавым у гэтым мінулым годзе, гэта, па-першае, вось туры аўтарскія. Калі людзі едуць, аўтарскі тур гэта не тур, які робіць туркампанія. Гэта тур, які робіць чалавек. І вось такіх праектаў іх стала шмат, калі людзі едуць не толькі каб нешта даведацца і кудысьці паглядзець, людзі едуць за чалавекам. Яны сочаць за тым, як ён праводзіць свой час, як ён падае інфармацыю, як бы куды ён ездзіць. І вось людзі збіраюцца вакол вось такіх моцных лідараў, якія стварылі класныя прадукты. Я вось для сябе лічу, што гэта адзін з такіх трендаў. Хаця, конечно, калі казаць пра масавасць, вось мінулы год, калі пандэмія была больш жорсткая, скажем так, карантын я маю на ўвазе, людзі сталі ездзіць больш такімі лакальнымі групамі невялічкімі. І вось экалагічны турызм, ён таксама павысіўся ў Беларусі. Гэта багна наша беларускія, балоты, мхі нашыя, і тут шмат ёсць месцаў лакацый. Я вось сам раблю туры по балоту Габы, там нікога няма, ёсць класныя малайцы, хлопцы, дзяўчаткі з Ельні, ёсць альманы, актыўны турызм спартыўны таксама набіраюць, яшчэ працягвае набіраць абароты, таму што байдарак становіцца шмат у Беларусі, гэта класна, але пік, я думаю, яшчэ не прыйшоў. Таму ввогуле беларусы, ведаеш, яны пачалі адпачываць на выходных, на уикендах. До нас прыйшла вось гэта, не ведаю, там замежная нейкая традыцыя, можа она не замежная, яна павінна быць, што ёсць уикенд. Яго не трэба траціць на тое, каб пасля 5 працоўных дней ехаць на лецішча і там яшчэ бульбу капаць 2 дні. Ты выязджаеш лакальна ў турпаход, ты выязджаеш на нейкае месца цікавае, ты выязджаеш сам з групай, з сям'ёй. І вось беларусы, яны, дзякуй Богу, пачалі адпачываць не 2 разы на год, один раз у Крым, а другі раз на лецішча. Яны пачалі адпачываць часцей, і вось гэта класна. Вось у Беларусі апошнія дзесяцігоддзі ўлады вельмі актыўна казалі пра аграсядзібы. Маўляў, у іхным развіцці аснова нашай перавагі на турыстычным рынку сярод суседзяў. А ты як лічыш? Вось тут я магу сказаць са свайго вопыту, таму што я ўладар аграсядзібы. Я лічу, што яго трэба развіваць. Па-першае, гэта развівае мясцовасць, таму што на сваім прыкладзе я запрашаю працаваць мясцовых жыхароў, я запрашаю, каб яны пачалі рабіць сыры, кілбасы, наліўкі, настойкі, варэнне і гэтак далей. І гэта ім дае заробак. І вось за год тут у сябе на мясцовасці я бачу, што людзям гэта цікава. Людзям беларускім таксама гэта цікава, таму што мы ж з вёсак з'язджаем, і зараз не ведаю, там як там быў перапіс насельніцтва апошні, но я думаю, што ўжо менш чым 20% людзей жыве ў нас у вёсцы. Гэта значыць, што мы прадаем свае дамы, бабуліны, дзядуліны, мы з'язджаем з вёскі. Вось гэта культура беларускай вёскі, яна павінна жыць у аграсядзібах. Калі мы кажам менавіта пра беларускую, таму што шмат аграсядзіб, я б насамрэч іх выкрэсліў бы, калі тут вось зараз сказалі пра дзяржаву, якая хоча нешта змяніць у галіне падаткаў у агратурызме, я часткова падтрымліваю іх, таму што тут толькі трэба з галавой вычыніць тых, хто зрабіў
дарагія міні-гатэльчыкі і тых, хто насамрэч з'ехаў ці жыве ў вёсцы, хто прапануе людзям адпачынак менавіта ў беларускай вёскі. Таму што ўсё ж такі агратурызм гэта не гатэлі. Агратурызм гэта таксама людзі, да якіх ты прыязджаеш, гэта мясцовасць, гэта нейкая такая вось хатняя атмасфера, і яго трэба зараз не тое што развіваць, яго трэба крыху мадэрнізаваць і навучыць і паказаць, што ёсць беларуская культура, таму што насамрэч у шматлікіх сядзібах мы бачым, прабачце, але агракалхозны трэш, які навязаны савецкімі часамі, калі гэта сядзіба ностальжы там of USSR, там 80-90, гэта добра. Але шмат на якіх сядзібах няма беларускай культуры. Ну, таму што ў людзей няма, яе забралі і, на жаль, яшчэ не вярнулі у вёскі. Я заўсёды падзяляю калхознікаў і жыхароў села. На жаль, у сяле і ў горадзе шмат калхознікаў. А вось ты прыгадаў ностальгію па СССР. Гэта ўсё яшчэ можна прадаць замежнікам? Ну, турыстаў няма, але ёсць нейкая ностальгія. І тут справа ў тым, што, ну, калі мы кажам пра тое ж самае СССР, ёсць мінусы. Вось я казаў пра культуру, якую змянілі беларускую і шмат чаго. Але трэба таксама ўсім вылучаць і плюсы. Ёсць нейкая ностальгія, таму што людзі, якія былі там, яны жылі ў гэтых, ну, у гэты час. Іх дзеці, яны як бы чулі пра гэта. Таму нешта такое добрае, класнае, ну, я лічу, што гэта можна пакідаць. Вылучаць класнае і пакідаць. Таму трэндава цяжка сказаць. Мне падаецца, людзі ўвогуле больш сталі цікавіцца беларускай культурай, і людзі, якія прыязджаюць з замежжа, ім цікава беларуская культура цалкам. Савецкая, не савецкая, тут, ну, цяжка адказаць на это пытанне, мне падаецца. Я вось ведаю, што ў нашых паўднёвых суседзяў ва ўкраіне актыўна развіваецца гэткі сталкерскі турызм, звязаны з Чарнобылем, то бок наведваннем забруджаных радыяцыяй тэрыторый і ацельных вёсак. Ці можа і Беларусь гэтага таксама нешта займець у будучыні? Да, Беларусь ужо атрымлівае, таму што ў нас ёсць наш палескі радыацыйны запаведнік, як бы там таксама праводзяцца туры, і мы можам таксама, і мы павінны з гэтага карыстаць, таму што, ведаеш, мне падаецца, што зарабляць грошы з таго, каб паказваць людзям тое, што адбылося раней, каб яны так больш не рабілі, гэта нармальна. Ну, таму што я чуў таксама меркаванне, што вось была трагедыя, вы тут вось па зонах ходзіце па нейкіх. Да, была трагедыя, таму трэба паказаць, што вось атам, ён бывае не толькі мірным, але яшчэ і зусім не мірным. Вось, таму, як бы, я думаю, што мы зможам з гэтага скарыстацца, гэта трэба пашыраць, і людзі, якія прыязджаюць туды, яны пачынаюць разумець, што такое атамная энергетыка у тым ліку. Таму турызм гэта ж адукацыя, таму такія праекты трэба рабіць. Ці ёсць у нас нейкія раёны або гарады, якія больш робяць для развіцця турызма, то бок пэўныя лідары і лузары, добрыя практыкі і адмоўныя? Ну, калі казаць пра рэгіёны, ну, па-першае, увогуле, Беларусь, яна адрозніваецца, таму я калі размаўляю са сваімі калегамі, маладымі гідамі, яны кажуць, што, ну, калі нас сустракаюць турыстаў, кажуць, там, вітаем у Беларусі, невялічкай краіны ў Еўропе. Прабачце, але мы ў 20-кі найбуйнейшых амаль з 50 краін Еўропы. Таму вось гэта паніжэнне, я учора ехаў у аўтобусе, чуў, як хлопчык маме распавядае, іх на уроках вучылі дзяліць, наколькі Расія больш Польшы, наколькі Расія больш Беларусі і гэтак далей. Ну, класна, я думаю, якая ж там школа і калі яе зачыніць. Нічога не мае супраць таго, што Расія там больш кагосьці, але прыклады можна рабіць розныя. Дык вось для таго, што Беларусь шмат рэгіянальная, і трэба вылучаць, па-першае, рэгіянальнае адрозненне культуры, таму што у нас розныя строі, розныя песні, розныя дыялекты. Наконт лідараў, ну, мне падаецца, што больш, канешне, заходнія рэгіёны беларускія, яны лідыруюць у развіцці турызма, таму што там ўсё ж такі больш аб'ектаў, можа быць, канешне, усходняя Беларусь, яна, як бы так, скажем, такая, не знаю, што за нядбанне, але забытая крыху, яе пачынаюць усё больш і больш адкрываць, ну, насамрэч на захадзе больш месцаў, якія захаваліся. Таму, канешне, рэгіёны, ну, лідары яны больш на захадзе. Гарады, мястэчкі, якія захавалі сваю гісторыю, сваю гістарычную спадчыну. Але ўсё роўна зараз адно з самых галоўных гэта чалавек, і беларусы ў гэтым плане яны, канешне, падраслі за апошні год. І людзі едуць не толькі паглядзець на месца, але яны едуць да чалавека і паглядзець на ідэю. Таму тут цяжка мне зараз вылучыць ўсё ж такі нейкае там асобнае месца, якое лідыруе, і ўсё яшчэ залежыць ад
кіраўніка, які ёсць на месцы, які можа падтрымліваць турызм. На жаль, у большасці рэгіёнаў нашай краіны, мне падаецца, мы ўсё ж такі за надоі, за накосы, за не ведаю што, але не за турызм. Таму што, ну, не ведаю, напрыклад, взяць прыклад Нарачы. Я не ведаю, што там за кіраўнік сядзіць на Нарачы, але я б яго змяніў уже 150 раз, таму што рэгіён не развіваецца, мне нават падаецца, што ён дэградыруе. І Нарач гэта адзіны курорт у Беларусі, які можа быць курортам, але чалавек, які там кіруе турызмам, ну, я не ведаю, што он хоча. Как бы мне падаецца, што он хоча просто, каб рэгіён, ну, не з кропкі лежання турызма просто знішчыць. Дык а ў чым менавіта кепскі падыход тады заключаны? Ён не дазваляе турыстам прыязджаць ці што? Што варта рабіць? Варта развіваць рэгіён, варта разумець, што ёсць новыя тэндэнцыі, што слова санаторый, напрыклад, гэта, ну, не зусім такое слово для моладзі. Рабіць нейкія лакацыі, уліваць грошы, каб запрашаць спонсараў, запрашаць інвестараў, каб яны развівалі рэгіён, каб яны рабілі месцы для адпачынку, каб гэта было месца класным, куды ты можаш прыехаць з сям'ёй. Вось параўнаем Друскінінкай і параўнаем Нарач. У Друскінінкаі кожны для сябе знойдзець месца па густу. Хтосьці пойдзе ў санаторыі, хтосьці ў спа-цэнтры, хтосьці паедзе там катацца на лыжах, хтосьці будзе гастракультуру вывучаць у рэстарацыях, хтосьці там займецца актыўным адпачынкам. У Нарачы гэта, ну, вось я, калі прыязджаю ў Нарач, я такое адчуванне, што я трапляю ў савецкія, прычым, напэўна, самыя горшыя савецкія часы, таму што не ўвесь турызм у савецкія часы быў благім. І вось ты трапляеш у тое, дзе нічога няма. Паесці ты не можаш, адпачнуць ты не можаш. І вось аграсядзібы, яны, ну, больш-менш неяк там выруліваюць яшчэ гэтую сітуацыю, але зноў жа вяртаемся да справы, што тут пытанне не агратурызма, пытанне людзей, якія проста за грошы здаюць пакоі ці дамы ў наём. Як вядома, у нас праваднікамі ў свет нашай чароўнай спадчыны да ўнікальных мясцінаў служаць экскурсаводы. І я хацеў бы закрануць сферу ліцэнзіявання гэтых адмыслоўцаў. Бо тут у мяне ёсць нават асабістая гісторыя. Я таксама атрымліваў ліцэнзію экскурсавода, і ў свой час гэта працэдура выглядала для мяне досыць дзіўна. Калі трэба было, напрыклад, прыносіць на атэстацыю раздрукаваны тэкст экскурсіі і здаваць яе нібыта рэферат, калі ты гэты зададзены табе за аснову тэкст зачытваў, і ён адставаў ад рэальнасці. То бок, па маім родным Гомелі гэта была кампіляцыя з экскурсій яшчэ нейкіх там 1980-х гадоў, дзе націск рабіўся на вышыню помніка Леніну на цэнтральнай плошчы, а не на іншых аспектах нашага мінулага. Дык ці трэба ліцэнзіяваць наогул экскурсаводаў, або даць волю і рынак сам вырашыць, хто тут спецыяліст, а хто не? З тых практык, якіх я вывучаў за мяжой сам для сябе, я глядзеў на тое, што робіцца ў Беларусі, я 100% зараз кажу, што трэба. Тут зараз будзе галоўны пункт, такі, напэўна, для тых, хто будзе нас слухаць, што я з'яўляюся членам камісіі, якая атэстуе гідаў экскурсаводаў. І я вам скажу, што калі выйдуць на вуліцу ўсе тыя, хто прыходзіць да нас, ну, мы ператворым нашу гісторыю ў нешта фантастычна касмічнае, таму што людзі, яны не разумеюць, што такое прафесія экскурсавода. Наконт тэкстаў, я пагаджуся, што тэксты, іх павінны людзі выпраўляць. Але тут, як, напрыклад, у тэатры, ёсць вось сістэма Станіслаўскага, і яе трэба ведаць. Ёсць таксама класічная экскурсія. Вось гэта экскурсія ў класічным такім выглядзе, тым больш, што Беларусь у савецкія часы яна была лідарам у экскурсійным абслугоўванні. У нас шмат чаго захавалася, і вось, можа быць, для кагосьці гэту чопарнасць я бы яе не выкрэсліваў, таму што гэта нейкая класіка, якую чалавек павінен валодаць, а далей, калі ён выходзе і атрымлівае атэстацыю, ён можа развіваць сябе як індывідуальнага гіда, ён можа рабіць зусім інакш, ён можа пісаць свае тэксты. Але справа ў тым, што калі людзі прыходзяць на атэстацыю, яны нават тэкста не чытаюць. Яны чытаюць выдзержкі з інтэрнэта, 1, 2, 3, 4 статьі прачыталі, яны карыстаюцца толькі Вікіпедыяй, якая, прабачце, але не зусім адэкватна адлюстроўвае то, што ёсць як бы ў краіне. І, на жаль, пакуль вось гэта ўсё будзе адбывацца, атэстацыя 100% патрэбна, каб не выпусціць, вось такі прыклад, ніхто ж не пойдзе да чалавека, да стаматолага, які не мае адукацыі, ён проста вырашыў, што ён можа лічыць зубы. Ну, як можна ісці да экскурсавода, якога ніхто не ведае, яго няма адукацыі,
І тут я б не казаў, што гэта для таго, каб праверыць нейкую ідэалагічнасць чалавека. Не. Адукацыя існуе для таго, каб праверыць адэкватнасць чалавека, ці спасобны ён працаваць з людзьмі, таму што экскурсавод гэта твар краіны. Чалавек, які прыймае людзей, ён распавядае пра краіну. І трэба ведаць, што гэта чалавек, які насамрэч апантаны сваёй працай, а не проста вырашыў, што яму скучна сядзець дома, таму вось як бы атрымаю я зараз бейджик, і ну для сяброў буду праводзіць экскурсіі. Для сяброў ты можаш праводзіць экскурсіі і так. Але калі ты хочаш працаваць, то прафесія экскурсавода гэта прафесія. Таму яшчэ раз я 100% зараз за атэстацыю. Змяніць атэстацыю і як бы перамяніць сам іспыт гэта можна. Але пакуль што ніхто з тых, хто крычыць, што яе трэба змяніць, не прапанаваў нічога адэкватнага. Пакрычаць могуць, прапанаваць не. Але ў мяне ёсць і яшчэ адзін прыклад. Я прайшоў атэстацыю, але ў маім родным горадзе было шмат экскурсаводаў, якія гэтую працэдуру не праходзілі. І калі я падняў гэтае пытанне ў мясцовым аддзеле спорта і турызма, ім было фіялетава, і ніхто не збіраўся разбірацца, хто тут з бейджам, а хто не. Яны наўпрост так і казалі, што хай гэтым займаецца міністэрства турызма у сталіцы і самастойна ловіць тут нейкіх там нелегалаў. Атрымлівалася, што я дарма прайшоў гэтую працэдуру, прыкладаў высілкі, а іншыя без гэтага спакойна сабе працавалі. Ёсць праблема, пра гэтую праблему ведаюць і экскурсаводы ў міністэрстве. Мы самі спрабуем з гэтым працаваць. Мы працуем над тым, каб і ўжо змяняецца заканадаўства, каб былі штрафы за тое, што чалавек працуе без бейджа. Праблема такая ёсць. Ёсць, яна была, пра яе ўсе ведаюць. Але мне падаецца, што гэта як чалавек, які пачынае ўзраслець, як бы ён праходзіць нейкія этапы, іспыты, свае праблемы, хваробы. Таму пытанне ёсць. Яго трэба до конца вырашыць, каб абараніць прафесію ад людзей, якія не прафесіяналы, якія прыходзяць проста там, да Брэста прыязджаеш, да Брэсцкай крэпасці, і чалавек там табе такую лухту нясе. І я размаўляў з хлопцамі, кажу, слухайце, так вось вы такі класныя. Ой, навошта нам гэты бейдж? Калі чалавек ведае гісторыю, яму атрымаць бейдж, насамрэч, ёсць, можа быць, людзі, якім было гэта цяжка. Але калі ты ведаеш, калі ты ўпэўнены, што ты добра размаўляеш, што ты добра ставішся да людзей, што ты крэатыўны, атрымаць бейдж, не атрымаеш ты бейдж, напрыклад, адразу, ты можаш атрымаць яго праз 2 месяцы, але ты як прафесіянал, ты прыйдзеш, табе скажуць, якія памылкі ёсць, і у мяне ў жыцці было шмат прыкладаў, калі людзей адпраўлялі. Зараз я б сказаў, што гэта топавыя гіды, якія працуюць там у топ-100 лепшых гідаў Беларусі, якія здавалі іспыты з другога, а некаторыя з трэцяга раза. І для іх гэта была вельмі добрая адукацыя. Таму што яны прыйшлі такі, вось я хочу рабіць так, класна, але ёсць все ж такі сістэма, ты павінен яе ведаць, а далей супер, пакажы, што ты можаш працаваць і так, і так. Бо сустракаеш гіда, які пачынае праводзіць экскурсію, такое ўражанне, што ён, не ведаю, у крымінальным мікрараёне з хлопцамі размаўляць. А ён павінен падстрайвацца пад турыстаў класічных, якім трэба ведаць усе нюансы архітэктуры, ці пад турыстаў маладых, якім можна і на сленгі з якімі можна на сленгі паразмаўляць, там нават і матныя словы употребляць. Ты павінен ведаць турыста і прабач, трэба вучыцца. Нядаўна стала вядома, што цяпер і па прылёце ў абласныя гарады замежным турыстам будзе давацца права без візы наведваць нашыя мясціны. Што яшчэ можна зрабіць, асабліва ў рэгіёнах, каб прыцягнуць да сябе турыстаў? Што могуць зрабіць пры гэтым улады, грамадзянская ці экспертная супольнасць? Улады павінны, па-першае, заняцца турызмам, заняцца ім не з таго, што ім дасылаюць паперачку зверху. Вось мы з табой пра гэта размаўлялі. Што не хапае зацікаўленасці людзей. Калі чалавеку цікава, то ён будзе працаваць. Улады, не ведаю, можа ім там іншыя даюць парады, як бы, што ты павінен там рабіць тое, але не так шмат сустракаеш людзей, якія насамрэч у рэгіёнах займаюцца турызмам. Таму тут парада адна, пачаць ім займацца. Пачаць займацца, укладаць грошы, глядзець на галіну турызма, як на галіну, якая прыносіць грошы таксама. Ты укладаеш грошы вяртаюцца да цябе. Калі табе спусцілі зверху, што ты павінен, і ты такой, я павінен, я зрабіў. Вось прыкладна так і прыедуць да цябе турысты. А калі ты пачнеш гэта рабіць, калі ты пачнеш прыцягваць крэатыў, моладзь, збіраецца з тымі людзьмі, якія ёсць, павінны быць льготы. У рэгіёнах, дзе цяжка развіваць турызм, трэба даваць льготы людзям.
Ну, не ведаю, гародні, наприклад, ну, можа, льготы ўжо не трэба даваць. Там, калі браць часы да пандэміі, там абарот турыстаў быў вялікі. У Мінску, ну, можа быць таксама. Тут як бы з льготамі ў Мінску, можа, і ўжо не трэба, таму што людзі працуюць. Але ў рэгіёнах тут 100% трэба даваць льготы. І самае галоўнае, гэта людзі, якія павінны быць зацікаўлены. Турызм – гэта прафесія. У нас як бы як? Ты злетаў у Турцыю, Егіпет, ты спецыяліст па турызме. Но гэта ж не азначае, што калі ты 2 разы быў у стаматолага, ты стаматолог. Турызм – гэта навука, якая вучыць прадаваць цікавыя рэчы ў краіне. Таму што мы пра турызм думаем толькі як пра то... То ж турызм – гэта грошы. І трэба думаць, што прадаць у нашай краіне, як прадаць у нашай краіне, для каго прадаць у нашай краіне, каб грошы пацеклі ў нашу краіну. І гэта 100% нармальна, што мы прадаем сваю культуру, мы паказваем сваю культуру за грошы. Таму што людзі едуць сюда цікавіцца беларускай культурай. І тут пытанняў да развіцця менавіта рэгіянальнага турыста вельмі шмат. Таму што самагон, чарка, шкварка, лапці, капялюш в адным рэгіёне, а што ў другім будзе? Трэба выдзяляць вось мотыль, напрыклад, вось клас, мотыльскія прысмакі зрабілі, да, па лесе, вось рэгіёны, які можна выдзеліць. Трэба вяртаць беларускую культуру ў беларускі турызм. Пакуль мы не пачнем вяртаць, ну, мне падаецца, мы не зможам атрымаць такога эфекта ад турызма, які хацелось бы бачыць у будучыні. Калі перайсці да тэмы нейкіх асабістых уражанняў, дык якія дзіўныя ці смешныя выпадкі здараліся ў тваёй практыцы? Самы класны выпадак гэта быў не са мной, але я заўсёды распавядаю яго пра рэгіянальны турызм. Гэта горад Березіно. Яна тэлефаную ў мясцовы гатэль. Там, не ведаю, гэта можа быць 5 гадоў таму было назад. І ей трэба было размесціць французаў. Гэта быў там люты, а размесціць трэба было, ну, там месяц-два. Ну, не, 2-3 месяца. І вось я тэлефаную і кажу, слухайце, вось трэба мне тут гатэль зняць, і там 20 нумероў, там 15, не самае галоўнае. І чалавек на тым канцы трубкі, як бы ён кажа, чакайце, і такі гук, знаеш, лісцікі адварочваюцца, і яна кажа, не, на красавік не магу. Яна пытае, а чаму не можаце? А у мяне яшчэ тетрадка не расчэрчана. Ну да, вось яны, рэаліі беларускага турызму. Яўген, а які турыст для цябе самы файны? А ведаеш, прафесія экскурсавода, мне падаецца, гэта прафесія чалавека, які любіць людзей. І калі мне задаюць пытанне, што як вы можаце, напрыклад, у мяне быў рэкорд, гэта было 5 аглядных экскурсій за дзень па Менску. 3 гадзіны, ну там нейкія былі карацей. То есть гэта вось з 6 гадзін там амаль што до 12. Яна кажа, як так вось, ну, адно і тое ж распавядаць для людзей. Інфармацыя можа быць адна і тая ж, людзі розныя. Таму самае класнае з класнымі людзьмі. І класнасць, яна зусім розная. Яны могуць быць такімі спакойна класнымі, яны могуць быць крэатыўна класнымі. Гэта людзі. І самае галоўнае, яны розныя, і ты для іх працуеш, і ты працуеш з імі. І вось ад гэтага кайф прафесіі, што ты ад іх атрымліваеш таксама такі самы фідбэк, які яны атрымліваюць ад цябе. Яны можуць гэтага не ведаць, але гэта так ёсць. І калі ты будзеш працаваць менавіта так, адносячыся вагай, і неважна, з якой краіны прыехаў чалавек. Ёсць у нас гістарычныя спрэчкі з гэтай краіны, ці няма. Я тебе скажу, што я так маскалёў у сваім жыцці за 15 гадоў у турызме сустракаў 3 разы. Гэта вось менавіта тыя турысты з усходу, якія пачалі мне навязваць нейкія там свае ідэі. Усе астатнія турысты адтуль класныя, таму што калі ты праводзіш экскурсію і паказваеш, што твая краіна суперская, што у цябе ў краіне ёсць шмат класных людзей, класная гісторыя, вельмі цікавая краіна. Не трэба людзям казаць, а ў нас лепш, чым у іх. Ну, калі ты кажаш, што ты лепшы, ну ты ўжо, ну всё, ты ўжо прайграў. Ты класны, таму што ты класны, краіна класная, таму што яна класная, і вы класныя. То есть вось стаўленне да людзей і да таго, як ты ім падаеш інфармацыю. Калі ты іх не прыніжаеш, не заніжаеш, людзям гэта цікава, яны ўспрымуць любую гісторыю. І я магу сказаць, што беларускія гіды за шмат год працы змянілі меркаванне дзесяткаў, сотні тысяч людзей. І зараз яны думаюць зусім па-іншаму. І вось гэта галоўная мэта. А грошы, калі за гэта плаціць, гэта ўвогуле супер. На гэтай пазітыўнай ноце і сканчаем сённяшні выпуск падкаста «Глыбінны народ». Яўген, дзякуй табе за змястоўную гутарку. А мне застаецца нагадаць нашым слухачам, што ўсе выпускі нашых падкастаў вы заўжды можаце знайсці ў iTunes,
Google, SoundCloud, Spotify ды Яндекс.Музыцы. Не забывайцеся на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмёрлі. А я жадаць не буду, я могу сказаць фразу, якую заўсёды скончыў у сваёй экскурсіі: любіце гісторыю сваёй краіны і паважайце гісторыю суседзяў. І тады мы не будзем сварыцца і шукаць адрозненняў, а будзем сябраваць і глядзець, што ў нас у кожнага ёсць класнае. Вандруйце!